Ідэя вытворчасці такіх ахоўных экранаў у нашай краіне бярэ свой пачатак з асяроддзя мінскіх энтузіастаў тэхналагічнай думкі. Ініцыятыву падхапілі ў Брэсце. Существует два варианта этих защитных щитков. Один полностью из листа ПЭТ, так называемый лист ПЭТа, и второй это сборный щиток из напечатанной дужки и нарезанного листа этого самого ПЭТа. Мы делаем одну комплектующую для одного варианта. То есть у нас есть 3D-принтер, и мы можем делать эту самую комплектующую. Остальное это закупаются сейчас листы этого ПЭТа, нарезаются на стороне, и здесь у нас частично происходит сборка и печать одной из комплектующих. Вытворчасць такой дужкі на 3D-прынтары займае прыкладна 3,5 гадзіны. Ужо ў сабраным выглядзе такая маска стане фізічным бар'ерам для медыка і не дазволіць заразіцца ад інфіцыраванага пацыента. Акрамя ахоўных экранаў, у тэхнапарку распрацоўваюць магчымасць вытворчасці элементаў для спецыяльных масак анестэзіёлагаў, рэаніматолагаў. Для них есть вот эти вот переходники, детали, которые съемные, и по ее, в принципе, текстуре видно, что она печатается на 3D-принтере. В принципе, тоже легко изготавливается на практически любом принтере. Яшчэ адно карыснае ноу-хау адразу на ўваходзе ў брэсцкі тэхнапарк. Такое прыстасаванне дазволіць пазбегнуць прамога кантакту далоні з ручкамі дзвярэй. Прототипы есть в Европе. Мы взяли, посмотрели на этот прототип, поняли, что мы можем повторить его, изменили модель под размер своей ручки и напечатали на нашем 3D-принтере. Пакуль гэта вопытны ўзор, які плануецца выкарыстоўваць у тэхнапарку. Магчыма, у перспектыве такія карысныя прыстасаванні набяруць папулярнасць ва ўстановах горада. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».